Культурная раніца з Таццянай Сапегай. Христос нарадзіўся, славім Яго. Славім Яго у тым ліку праз мастацтва. У студыі Радыё Марыя мастачка Вольга Жарнасек. Христос нарадзіўся. Славім Яго, добрый дзень. Добрый дзень. Спадарыня Вольга, віншуем вас са святам Божага нараджэння і хацелі запытаць, ці ёсць у вас сямейныя традыцыі святкавання Божага нараджэння і ці гэтыя традыцыі яны закладваліся з дзяцінства або яны на працягу пэўнага этапа з нейкіх крыніц пазнаваліся і ўводзіліся, аднаўляліся ў сям'і. Як было? Можна сказаць, што ўжо ёсць з такой маленькай рэмарачкай. Справа ў тым, што у нашай сям'і асаблівых такіх сямейных традыцый, звязаных менавіта з Божым нараджэннем, не было. Вось былі яркія традыцыі, звязаныя з Вялікаднем, з Троіцай і з дзядамі зімовымі. Вось там, да, яркія нашы сямейныя сустрэчы, адпаведны стол. Але з Божым нараджэннем, тое, што я памятаю, я паходжу з праваслаўнай сям'і, таму яно ў нас адзначалася 7 студзеня, і мамка, вот яна з дзяцінства памятае, што ейная бабуля пекла ў гэты дзень смачныя бліны з самага ранку, смажыла каўбаскі. Вось такі смак каляду асацыяваўся з гэтымі стравамі. Але з нараджэннем нашага сына, з хрышчэннем яго у грэка-каталіцызме мы перайшлі на каталіцкі календар і сталі святкаваць Божае нараджэнне ўжо 24 і 25 снежня адпаведна. Разам з гэтым у нашай сям'і з'явіліся свае ўжо ўласныя традыцыі, которые перанялі часткова і нашы праваслаўныя суродзічы. То бок, як правіла, мы праводзім 24 снежня у маю маму ў Барысаве, там у нас сямейная вячэра з куццёй абавязкова. Частка страваў, за іх збольшага адказваю я, яна постная. Вось мамка гатуе свае любімыя стравы, і вось мы так нашай і уняцкай часткай нашай сям'і, і праваслаўнымі мы гэты вечар праводзім разам. Пасля таго, як у нас з'явіліся козы, з'явілася на стале ўжо і сурвэтка з сенам, адпаведна, свечка. І штогод у нас дабаўляецца штосьці новае. У гэтым годзе я дабавіла на стол забытую традыцыйную беларускую калядную страву, которая называецца яблычны сыр. Абавязковая частка гэтага святкавання — это, безумоўна, 25 снежня. Усёй сям'ёй мы едзем на службу Божую у парафію святога Язэпа у Менск, вось, і праводзім гэты дзень разам з нашай парафіяй. Вось. Для вашых дзяцей гэта ўжо сапраўднае свята? Як яны ўспрымаюць Божае нараджэнне? Так, Божае... я выбачаюся, і, канешне, падарункі цяпер у нас дорацца. Зранку 25 снежня дзеткі знаходзяць іх пад ялінкай, а не 1 студзеня на Новы год. Так, дзеці, безумоўна, у іх іншага Божага нараджэння для іх і няма, яно заўсёды 24 і 25. 24 гэта смачны стол, сустрэча з бабуляй, 25-го гэта служба Божая абавязкова, якоюсьці дзіцячая цікавая імпрэза у нашай парафіі. Гэты год, на жаль, у нас атрымалася, што все пахварэлі, і першы раз вось за 12 гадоў былі мы дома, і нават дзеці, калі 25-го зранку прачнуліся, у іх было пытанне: мам, так нам пора ўжо збірацца на службу, ехаць у Менск. Прыйшлося патлумачыць, што гэтыя каляды ў нас пашлі трошкі іншым шляхам. Нічога страшнага. Вольга, вы займаецеся дэкаратыўна-прыкладным мастацтвам і стварылі ўжо не адну серыю керамічнага посуду. Вось калі падводзіць такія вынікі, раскажыце, якія серыі керамікі ўжо вамі створаны? Так, я лічу, што ўжо паўнавартасна распрацавана, в прынцыпе, 4 серыі. Кожная з іх мае сваю адметнасць і ў каляровай гаме, і ў выявах. Самая першая называлася «Этнаботаніка». Я працягваю яе таксама пашыраць. Гэта серыя посуду
палівана малачонага з адбіткамі разнастайных менавіта беларускіх раслінаў. Вось пакрытая, як правіла, светла-зялёным і празрыстым колерам. На ёй захоўваецца вось празрыстасць тэракоты, як бы прасвечваецца наскрозь гэтую паліву, а адваротны бок у яе цёмна-карычневы, малачоны. Чаму называецца там ботаніка? У мяне былі паралелі з нашым традыцыйным посудам, который рабіўся у прыкладна такой же самай каляровай, неяркай гамме, і колеры былі толькі тыя, которые былі даступныя нашым ганчарам. Гэта цёмна-жоўты, карычневы і цёмна-зялёны колер. Такімі же колерамі карыстаюся я, выкарыстоўваючы гэтыя менавіта палівы такога колеру. А адваротны бок малачоны асацыяцыі з такім посудам бабуліным, которым часта ставіўся печку, которым карысталася шмат не одно пакаленне беларусаў. Вось, то бок малачэнне, яно захоўвае шурпатасць, такую цеплыню паверхні, разам з тым такі вось, можа быць, падкопчанасць, паддымленасць, но оно вельмі прыгожа глядзіцца. Гэта першая серія. Другая серія — гэта нёманскія туманы. Гэта серія была ўжо натхнёная прыродай, краявідамі мястэчка Любчеў, якое мы жыву я зараз. Вось, у нас мы амаль на беразе Нёмана жывем, і штодня мы бачым гэтыя прыгожыя туманы. Гэта белы фон, паліваная кераміка, белы фон, а на ім чорныя адбіткі таксама розных нашых самых раслінаў. Яны выглядаюць так вельмі кантрасна і вельмі цікава. Ну і гэты год, 2024, для мяне быў таксама дастаткова плённым. Я лічу, я ўжо натхнілася не беларускай прыродай, а беларускім народным мастацтвам. У мяне заўсёды была асаблівая любоў да нашага інсітнага мастацтва, да нашай народнай культуры. І вось адна серія — гэта чорная паліваная кераміка па матывах маляваных дываноў. Я яе назвала «Беларускі рай». Яна ўжо так дастаткова распрацаваная. Я беру выявы з вядомых дываноў Язэя Падраздовіча, Алены Кіш, але яшчэ і іншых, як бы таксама аўтараў. Я не паўтараю выявы, а як бы вось вырываю для сябе нейкі вот сюжэт, который я бы хацела просто перанесці на кераміку, але выявіць яркімі фарбамі, выявіць гэта на чорным фоне. І гэтая серія, яна пазбавіла мяне фобіі чорнага колеру, скажем так. Доўгі час я імкнулася яго пазбягаць, потому што ён у мяне асацыяваўся чамусьці з нечым такім сумным, неяркім, незразумелым, тужлівым. А тут я стала асэнсоўваць гэты колер як колер урадлівай глебы, на якой прарастае беларускі рай, на якой растуць гэтыя дзіўныя плады, гэтыя дзіўныя прыгажэзныя кветкі, і гэта шыкоўны фон для таго, каб выяўляць там яркія выявы не толькі раслінаў, жывёлаў, але на будучыню нават ёсць сюжэт у мяне з людзьмі нават. Але это трошки трэба мець, выкраіць час для таго, каб гэта выявіць. І чацвёртая серія, которая з'явілася просто, вот, ідэя для яе, дакладней, прабачце, яна з'явілася літаральна за адзін вечар сустрэчы з народным майстрам Беларусі, з Наваградка, спадарыняй Наталіяй Клімко, которая займаецца унікальным мастацтвам выцінанкі-выбіванкі. Яна стварае ажурныя, неверагодныя карціны нават, а не нейкія там паштоўвачкі, менавіта з дапамогай, але выцінанка не так, як мы уяўляем сабе, папера і з яе прыгожыя карункавыя, вырызаныя нажнічкамі узоры, а выбітыя малатком, дапамогай малатка і долата. Вось, гэта немагчыма перадаць, гэта трэба бачыць. Гэтае мастацтва унесена ў спіс нематэрыяльнай спадчыны Беларусі. Чорны фон з прыгожымі ажурнымі вось гэтымі сетачкай і гэтымі каруначкамі спадарыні Наталі Клімко і ейнай папярэдніцы Ніны Шурак, которая
адрадзіла з небыцця гэтае мастацтва, а спадарня Наталья яго пераняла і папулярызавала. Вось, гэта наше, зноўку дарагое мне, зноўку чорна-белы колер, такі мы меняем месцамі, фон становіцца чорным, а на ім праяўляюцца белыя ўзоры. Вось, і гэта калі браць вот наваградскую адметнасць менавіта у выявах, то гэта будзе вот яно. Вот, гэта яно, гэта мясцовае, гэта наваградскае, ну, часткова і любчанская, можна сказаць, дзякуючы мне. Вось, я вельмі хочу стварыць серыю такога посуду. Ужо паспрабавала, спадарні Натальі спадабалася, яна нават прыдбала сабе мае талеркі ў калекцыю, навозіць іх паўсюль. Мне вельмі прыемна, што побач з ейнымі папяровымі вось такімі карункамі з'явіліся і мае сціплыя керамічныя талерачкі, але гэта мне праца на перспектыву. Я заклала гэты каменьчык краевугольны і далей буду ўжо будаваць гэты фундамент. Вось, гэтыя дзве апошнія серыі былі створаны ў 2024 году, і з імі я планую працаваць у 2025 годзе. Вольга, мы зычым плёну і поспехаў, чакаем вас зноў у госці з новымі серыямі да нас, каб паглядзець. Далей пераходзім да смачнай тэмы. Мы ведаем, што вы ствараеце сыры. І вось хацелася запытаць у вас, для беларусаў, калі сыры з'явіліся ў беларускай кулінарыі увогуле? Ці гэта нацыянальная страва беларусаў? Ну, пачнем з таго, што як бы сырамі я займаюся не так доўга, як керамікай, і я, безумоўна, не з'яўляюся спецыялістам у плане кулінарыі і вывучэння гісторыі беларускай кухні, але я вельмі цікаўны па жыцці чалавек. І маючы журналісцкую адукацыю, я вельмі люблю здабываць новую для сябе, новую нечаканую інфармацыю, і, ведаеце, гэта для мяне такая своеасаблівая планета, таксама дзесьці там далёка, которую я вось пакрыху пачынаю вывучаць. Хочу вам сказаць, што сыр як прадукт агулам для нашых земляў ён вельмі характэрны і вельмі старажытны. Цягнецца гісторыя гэтага прадукта яшчэ з язычніцкіх часоў, то бок да хрысціянскіх. Сыр сакральны прадукт для нашых продкаў, ён прысутнічае на ўсіх календарна абрадных святах на працягу года, пачынаючы ад калядаў, як мы ведаем, і сканчаючы як бы позняй восенню. Але іншая справа, што ён быў не такім дасяжным, як той же хлеб, каша, вось як мы прызвычаліся да бліны звычайных страваў. Тым не менш, і яшчэ, што самае цікавае, не толькі стандартны каровін сыр, але і казіны сыр, потому што і ў калядных песнях сустракаецца, што будзем коску даіць і сыр рабіць. Але колер беларускіх традыцыйных сыроў – гэта белы колер. Магу расказаць невялічкую розніцу, чаму ёсць белыя сыры і жоўтыя сыры, калі вам цікава. Да. Вось, для мяне гэта было своеасаблівае адкрыццё, потому што я практык па казіных сырах в першую чаргу. І вось калі я пазнаёмілася жанчынай у Любчы, которая робіць каровіны сыры, мы с ёй пагаварылі, она показала мне майстар-клас, як варыць уже сычужныя сыры, которые потым становятся паўцвёрдымі і цвёрдымі. І вось я говорю, так а я вось вару, вот нейкае жаўтаватае, а у мяне белае, вот белый сыр, так. У нас у песнях, у фальклору нашым белый сыр. А она кажа, ты не переживай, ён вот трошки поляжыць у лядоўні, подсохне, і таксама жоўтым будзе. Я такая счаслівая, думаю, добра, пачакаю. І вось я уже сварыла гэтыя казіныя сыры, паклала іх у лядоўню, ляжаць яны ў мяне 5 дзён, ляжаць яны ў мяне 7 дзён. Яны паціху пакрываецца скарынка, ну скарынка-то не жоўтая, не яркая, а такая бледна, ну, ледве жаўтаватенькая. Я так прыйшла уже скардзіцца, говорю, сударыня Людмила, что вы мне тут вот не так навучылі сыр рабіць, чаму мой сыр не жоўты? Ну, кажу, ну я ж не ведаю, ну можа малако іншае. Ну і тады я уже полезла у інтэрнэт чытаць, разбірацца розніцу, а да гэтага я з каровінага малака нічога не варыла, толькі казінамі займалася. І читаю я, што оказывается у коровак, значится, калі яны харчуюцца, не засвойваецца вітамін А,
керацін. То бок тое, што змяшчаецца ў самых яркіх у агародніне, гэта што афарбоўвае ў жоўты аранжавы колер. Гарбузы, потым морквачка, вось гэтыя все, значыцца, раслінкі, то бок кароўкі не засвойваюць гэты вітамін А і аддаюць яго разам з малачком, і адпаведна малачко не больш жоўтае, жаўтаватае, потым сыры жаўтаватыя, потым яны, чым дольш яны ляжаць, яны жаўцеюць, некаторыя аранжавымі нават становяцца. А у казіных сырах вы такога не дачакаецеся, потому што козы аддаюць вітамін А у малачко. І вось таму як бы это розніца паміж у колерах паміж казінымі сырамі і каровымі сырамі. Але калі мы смешаем, зробім міксаваны сыр, казіна-каровін сыр неверагодна смачны. Вось калі браць з усіх сыроў, которые я каштавала, вось я люблю менавіта мікс казінага і каровінага малака, і гэтыя сыры таксама будуць жаўтаватымі, з прыгожым колерам, але трошкі адрозным смакам ад звычайных каровіных сыроў. А цяпер мы вернемся назад к нашаму беламу сыру. І я сказала, што колер традыцыйных, вось, калі браць сыр як беларускую традыцыйную страву, то ён будзе белы. У нас гэта і ў песнях будзе прасочвацца. І вось, і агулам белы сыр. Чаму белы? Потому што нашы традыцыйныя сыры былі тварожнымі. Беларусам было вядома сыраварэнне, як вось наш тварожны клінковы сыр, наш знакаміты, то бок не сычужны фермент, который добавляўся ў малако, і цвёрды, потым рабіўся паўцвёрды сыр, вот еўрапейская знакамітая тэхналогія. Яна прыйшла к нам, масава прыйшла к нам толькі ў 19 стагоддзе. Асобныя майстры, па тым, што я чытала, прыязджалі на тэрыторыю Вялікага княства Літоўскага да нашай шляхты, адпаведна, прыкладна з 17 стагоддзя, але да масавасці вось нашых сыроў, которые мы любім цяпер, мы прыйшлі толькі к 19 стагоддзю яшчэ. А наш гэты традыцыйны сыр, ён быў белы, потому што, тваражок белы, нават з каровінага малачка белы, і цікава, і вот раней, цяпер у нас сыр гэта ўжо то, што цвёрдае, да? Тварог у нас, як слова, аддзялілася. Тварог гэта вось тваражок, который са скіслага малачка робіцца. А, напрыклад, на Палесі да гэтага часу моя свякроў замест слова тварог з Рэчыцы Гомельскай вобласці, она выкарыстоўвае сыр. Это нормальная як бы назва для гэтага прадукта. І яшчэ быў цікавы такі жарт у нас у Любчанскім замку. Сыр бялы у нас была. Вот зноўку мы к этому белому сыру быў цікавы такі выпадак, калі вы не супраць, я раскажу. Быў перыяд, калі на Любчанскі замак, у Любчы, дзе мы жывем, аднаўляецца замак 16 стагоддзя, прыязджала вельмі много валанцёраў, у тым ліку і з Польшы, з Літвы, з Латвіі, і вось мы там разам працавалі з дзяўчатамі на кухні. Я, на жаль, польскую мову ведаю не так добра, зразумець магу, але адсоткаў на 60-70. Ангельскай таксама не асабліва валодаю. І вось мы стаялі з дзяўчатамі, гатавалі на кухні, полькі ў нас усім кіравалі, і яны сталі прасіць патрэбны прадукт, сыр бялы. Так, пашлі, магчыма, купілі прадукты, мы залазім ля доўню, глядзець, сыр, няма ніякага сыра. Пашлі, кажам, няма сыра бялага. А дзяўчаты прыйдуць, дайце нам сыр бялы. Ніхто ім гэтага беднага сыра, бедным дзяўчатам сыра не далі, яны пашлі ў краму, вяртаюцца назад, прыносяць тварог. А вось, яны хацелі тварага. Вось, і поэтому колер беларускага сыра гэта тварожны сыр, гэта белы сыр. Вось. І калі мы праходзім гэтыя этапы, то бок ад старажытных часоў, калі сыр быў сакральнай рытуальнай стравай, которая заўсёды стаяла на стале падчас нейкіх святаў самых важных, 19 стагоддзе прыносіць к нам ужо еўрапейскія тэхналогіі сыраварэння цвёрдых, паўцвёрдых сыроў, і ў гэтай справе вядзе Рэй, наш, цяпер і мой родны Наваградскі павет, потому што ён становіцца цэнтрам сыраварэння для ўсёй тэрыторыі Вялікага княства Літоўскага. Магнаты ўздоўж
Нёмана, вось гэтай лініі, у тым ліку Шчорсы, затым Любча, затым далей Вераскава, Уселюб, вось гэтая лінія вось гэтых всіх паселішчаў, відаць, яна там вельмі добрыя пашы, добры быў корм кароўкам, я так разумею, там і зараз калгасы стаяць і прыватныя фермы на гэтых месцах. Вось, ствараюцца вялікія фермы, ствараюцца гаспадаркі, туды прыязджаюць еўрапейскія майстры з Францыі, з Галандыі, са Швейцарыі, яны прывозяць туды свае тэхналогіі, пачынаюць вырабляць сычужны сыр, і сыр пастаўляецца па Нёмане, плывуць нагружаныя з ім судны, тую же самую Прыбалтыку, Европу і так далей. Але таямніцы гэтага сыраварэння нікому не расказваюцца. На гэта все глядзяць сяляне, ці проста месцічы, которые ці працуюць, ці бываюць там у гасцях, ці дзе ім таксама такога хочацца. Вось гэтага цвёрдага, такога яркага сыра, не белага, а жоўтага. Што ж рабіць нашым людзям, калі яны хочуць чагосьці, да? Так же сама, як было і з кавай, напрыклад. Калі яны не мелі магчымасці яе набыць, яны сталі прыдумваць з мясцовых прадуктаў эрзац каву, такую як каву ж з ячменнага, пшанічнага зерня, нават з буракоў рабілі, я не каштавала, не ведаю. Потым жалудоўка, тая же самая, вельмі смачны напой мы таксама робім. Тое ж самае вырашылі зрабіць і з сырамі. Прыдумаць тых прадуктаў, которые яны мелі, свой цвёрды жоўты сыр. Такім чынам з'яўляецца сярод мясцовага насельніцтва, прынамсі ў Любчы да гэтага часу гатуецца такі сыр. Жанчына, которая спадарыня Людміла Ціхановіч, вялікае ёй прывітанне і падзяка за тое, што мяне этаму навучыла, і ў тым ліку пачаставала і расказала пра гэты сыр. Сыр літоўскі ён называецца. Это мясцовы эрзац-варыянт цвёрдага сыра. Браўся той же самы тварог, который мы ведаем, бралася вяршковае масла наша і браліся яйкі. Всё гэта замешвалася, праварывалася, атрымліваўся, дзякуючы маслу і яйкам, вельмі насычаны, такі проста лімонны колер гэтага прадукту. І ён цвярдзеў, дзякуючы зноўку маслу, гэта все цвярдзела, і знешне это штосьці выглядае кшталту, галоўка вельмі яркая, прыгожая, штосьці кшталту плаўленага сучаснага сыра на смак яно нагадвае, но факт таго, што беларусы, простыя сяляне смаглі для сябе таксама стварыць падобны прадукт. Гэта для мяне было адкрыццё. Калі вось я гэта все чытала, размаўляла з мясцовымі людзьмі, это было неверагодна цікава. Вось. І самае цікавае, што гэтыя традыцыі, закладзеныя ў 1850-х годах, працягваюць жыць у нашай мясцовасці і цяпер, чым я неверагодна ганаруся. У Любчы на месцы панскай сыраварні быў створаны сырны завод Наваградскага малочнага камбіната, дзе да гэтага часу робяць сыры, вельмі смачныя сыры. Адзін з брэндаў Наваградскага раёна кулінарнага — это менавіта нашы любчанскія сыры. Вось. І як бы прыемна, што і прыватныя, і фермерскія, і проста гаспадаркі гэтым всім займаюцца. То бок сырная тэма для любчанцаў, для жыхароў Наваградчыны — гэта нацыянальная страва дакладна. Вось, я бы сказала так. Ну, а мы ўнеслі, наша сям'я сваёй маленькай гаспадаркай ўнеслі ў гэта невялічкую нотку казіных сыроў, я бы сказала. Расскажите, так. Якія сыры вы робіце? Так, ну, я пачынала з самага простага варыянта, который нават прынесла сёння да вас у студыю. Вось тут сыр белый. Да, вось, это у нас ляжыць казіны адыгейскі сыр, беленькі, который, а ў сярэдзіне гэта такі карычневаты сыр, гэта правда, уже нарвежскі сыр, но я зараз раскажу про яго. Вось, пачынала я з самага простага варыянта сыра, калі мне уже надакучыла рабіць тварог, то я, паглядзеўшы майстар-клас онлайн, паспрабавала зрабіць адыгейскі сыр. І ведаеце, у кулінарным зборніку спадарыні Ларысы Мятлеўскай я знайшла вельмі падобны рэцэпт да таго, што мы ведаем як адыгейскі сыр. Ну, правда, я рабіла тут ужо па сучаснай тэхналогіі, которую ідэнтыфікуюць як адыгейскі. Гэта малачко свежае, салодкае, нагреваецца да 90 градусаў, і туды уліваем
Штосьці кіслае можна, я люблю больш за ўсё карыстацца кісленькай сыроваткай. Вось яно імгненна зварочваецца, газ выключаецца і атрымліваецца вось такі тварожны, вельмі вяршковага смаку сыр. І яшчэ неверагодна цікава спрабаваць гатаваць з розных варыянтаў малака, то бок з казінага ён абсалютна іншы, чым з каровінага. Выглядаць яны будуць амаль аднолькава, казіны больш крэпенькі, у яго больш насычаны вяршковы смак. Часам ён пахне пламбірам, уяўляеце сабе? То бок так. Вось. Потому что у казінага малака большая кіслотнасць, і за кошт гэтага у яго нават іншая структура, іншы смак. Каровіна малачко, яно, канешне, нам больш знаёмае, вось, але ён атрымліваецца менш крэпенькі, ён больш такі вось мягкаваты ідзець. І да гэтага часу, насамрэч, адыгейскі сыр, ён з'яўляецца самым дыетычным, у ім меншая, невялікая колькасць зусім солі, ён вельмі добра падыходзіць для стрававання, налажвае сістэму стрававання. І гэта беспрогрышны варыянт для любога стала і для любых страваў. Пад мёд, пад сыр, пад свежую садавіну, агародніну, ягады. Часткам маіх пакупнікоў яго нават спажывае з яйкамі, дабаўляюць у яешню. Я люблю часам з кашай паесці, то бок ён такі вот, мне ён замяняе хлеб, я вам шчыра скажу. Вось, але гэта самы просты варыянт. Пасля ў мяне вось была магчымасць навучыцца варыць цвёрдыя сыры ад спадарні, которая уже даўно трымае прыватную гаспадарку, которая працавала на сырным нашым гэтым сырным цеху у Любчы, і вось яна навучыла мяне варыць уже сычужныя сыры, вось про которые я гаварыла, тэхналогію которых доўгі час беларусы не ведалі, а еўрапейцы прыязджалі і захоўвалі яе ў таямніцах. Это ўжо я дабаўляю сычужны фермент. Ёсць варыянт раслінных ферментаў. Сычуг, патлумачу, што гэта такое. Гэта частка страўніка маладой жывёлкі, ягняці, теляці, вырезаецца, пасля робіцца, можна рабіць парашком яе, можна рабіць яе у выглядзе такой эмульсіі. Я купляю уже гатовы сычужны фермент, яго літаральна трошки дабаўляеш, малако нагреваецца до 36 градусаў, дабаўляецца сычужны фермент, на гадзінку оно все стаіць, і потым у нас атрымліваецца такі молочны студзень, который мы разрезаем на часткі, аддзяляецца лішняя сыроватка. Вось з гэтай сыроваткі, значит, это называется сырная зерня, вот это вось молочный это студень. Мы яго уже пасля пэўнымі маніпуляцыямі там адстаиваем, ён укладаем у формы, і пасля ён уже сохне і становіцца спачатку маладым сырам, потым паўцвёрдым, а потым уже цвёрдым сырам, залежна ад таго, сколькі ён ляжыць і сохне. Вось, але ведаеце, самым вялікім адкрыццём нават для мяне было не навучыцца варыць цвёрдыя сыры, а раскрыть таямніцы той салодкай сыроваткі, которая застаецца пасля сыра. Доўгі час десяткамі літраў я яе раздавала, вылівала, вось, не разумеючы, які гэта каштоўны прадукт. Потому что яна каштоўная сама па сабе, сыроватачка, вось гэтая салодкая. Кіслая сыроватка — это то, што застаецца пасля тваражку. З яе атрымліваюцца вельмі смачныя блінцы, нейкая выпечка, вот. Але салодкая сыроватка, яна на смак вельмі прыемная, яна застаецца пасля сычужнага сыра, потому что яна яшчэ нават не пасоленая, нічога, чысты вот гэты прадукт. З яе можна зварыць яшчэ 2 сыры. Уяўляеце сабе, вот просто с вадзічкі, которую засталася пасля смачнага, вот, пасля гэтага сыра сычужнага, мы бярэм, значит, гэту сыроватку, ну, правило, у мяне рондель 5 літраў, ён выварывае, пачынаем яе нагреваць, яна тихонечко кіпіць, і з яе выдзяляецца вельмі смачны, зноўку дэсертны тварожны сыр, который все ведаюць як рикоту. Вось. Яна чымсьці падобна, это зноўку, вот яшчэ варыянт сыра, который можна прыгатаваць, такі
сырный сыр, скажем так. Значит, не трэба блытаць з тварагом, потому что тварог, ён больш зерністы на смак, а рикотта, яна вельмі пяшчотная. Вот такое адчуванне, што у яе добавили, у тваражок добавили трошки вяршкоў і ўзбілі чымсьці. Вось яна такая паветраная, вельмі смачная, саладкаватая, яна захоўвае слодыч вось гэтага свежага малака. Вось. Самае цікавае, што гэта прадукт придуманы не толькі італьянцамі, грузіны называюць яе натугі. Вот у іх тое, што мы называем сычужны сыр, яны называюць сычужны малады сыр, у іх это эмеретинскі сыр, а з яго пасля робіцца сулугуні. Вот уже такі паўцвёрды сыр. То бок рикотта шмат каму вядомая, ну, раз мы яе называем, на жаль, беларусы не развілі настолькі тэхналагічна гэты працэс, каб мець свой адпаведнік у слова рикотта, но тым не менш, вось гэты смачны сыр, і з 5 літраў малака бывае, што выходзіць нават грам 300 сыроваткі, то бок, ну, грэх выліваць, правда, сыроватку. І у мяне ўжо цалкам безадкідная вытворчасць, мне застаецца з 5 літраў сыроваткі на працягу прыкладна 4 гадзін. Я вывариваю яе, застаецца 500 грамм сыроваткі, куды добавляются хатние, тлустенькие коровьины вершки. Казиных вершков мы собрать не можем, потому что у нас не такая великая господарка, молока немного, оно все сыходит на сыры. Вось. Але я маю магчымасць, тоже мою спадарыня Людмила, которая мяне вучыла сыраварэнню, набыць хатнія вершки і зварыць з іх вось гэты смачны коричневый сыр, который называется брюност. Значит, у гэту вывараную сыроватку добавляются вершки, и прыкладна яшчэ в районе гадзінкі, не адыходзячы ад патэльні, я вытушваю это все, і вось атрымліваецца вельмі смачны і незвычайны на смак сыр. У яго адразу 3 смакі. Ён сам по сабе ён дастаткова такі саленаваты, потому што утрымлівае ў сабе вось канцэнтрат вось гэтай сыроваткі вываренай. Туды вяршкі дабаўляюць пэўную сваю нотку, кісліначку, і яшчэ я трошки дабаўляю туды цукра, літаральна сталовую лыжачку, каб збалансаваць смак кіслага, салодкага і салёнага. Рэцэптары першы раз, калі каштуеш гэты сыр, яны бударажацца неверагодна. Мяне пачаставала аднойчы моя знаёмая сыраварка, яна вельмі дасведчаная такая, вось у яе быў кавалачак, і спачатку, калі ты бярэш яго, калі ён без дабаўлення цукру, то такое адчуванне, што ты вось вареную згушчонку взяў у рот, але потым табе насыпалі, напэўна, 10 сталовую лыжку солі. То бок вось такі канцэнтрат захоўваецца гэтых па смаку. Это традыцыйны нарвежскі сыр. Яны, як вы ведаеце, такія людзі нардычныя, стойкія, яны могуць вытрымаць такі смак, але вось смак гэтай ці ірысак, ці варанай згушчонкі, ён настолькі мне спадабаўся, што вот просто захацелася туды трошки слодычі дабавіць. І гэты сыр альбо любіш з першага разу, альбо ніколі больш у жыцці не будаш любіць і хацець. І так і ёсць. Вот. І тыя, хто любіць незвычайныя смакі, шукаюць, то яны, пакаштаваўшы брюност, потым набываюць, альбо прыязджаюць у госці і кажуць: так, а брюност ёсць, давай станові на стол. Вось, то бок, просто вельмі хацелася расказаць, што з аднаго малака мы атрымліваем потым фактычна 4 прадукты, то бок калі яшчэ сыроватку взяць. Это вот, што значыць цуд вось гэтай стварэння сычужных сыроў. Вось. І яшчэ апошні гатунак сыра, который я засвоіла ўжо, гэта сулугуні. Вось, таксама дастаткова цікавы. Справа ў тым, што у нас у сям'і кожны любіць свой гатунак сыра, акрамя мамы. Мама любіць усё. І жонка, скажем так, я съедаю все. Нема любімага сыра. У мяне ёсць толькі хіба што настрой, напэўна, сыр у мяне ёсць, бо ёсць, вот. Я люблю все сыры, ем іх і свежымі, і калі яны трошки дзесьці падсохлыя, яны не псуюцца, наадварот, нейкія свае іншыя смакі адкрываюць. Ну і напэўна сыр сулугуні гэта ўжо маё такое даніна павагі майму мужу, который даглядае за нашымі козамі. Ён ветэрынар па адукацыі, ён іх
і доіць, і корміць, і даглядае за імі, а я ўжо перапрацоўваю малачко. І ён усё ад мяне чакае хуткага цвёрдага сыра, а цвёрды сыр хуткім не бывае, як вы разумееце, то бок хаця бы для таго, каб сыр больш-менш стаў падобным да паўцвёрдага, у дамашніх умовах, у звычайнай лядоўні мае сыры падсыхаюць, это патрабуецца прыкладна паўмесяца чакаць. Ну, майму мужу не цікава чакаць паўмесяца. І мы сталі думаць, што бы такое зрабіць, каб это можна было зрабіць хутка. Такім чынам, вот як я вам патлумачыла, што вот робіцца гэты сычужны сыр малады за адзін дзень, для таго, каб потым ён стаў паўцвёрдым, яго трэба ўжо ставіць у лядоўню, і каб ён там ціхонечка падсыхаў. Але вось гэты малады сыр, который грузіны называюць эмеретинскім, яго пры пакаёвай тэмпературы мы пакідаем выспяваць за дзень. За гэты час у ім з'яўляецца многа-многа дзірачак, выходзіць вуглекіслы газ, ён так трошкі набухае. Яго пасля мы трэба, як бы, ведаеце, як апельсин очищается ад скуркі, можна яго по кругу вот так. Вот так же саме надо разрезаць галоўку гэтага сыра, вот так вот выстругаць. І чым даўжэйшыя будуць гэтыя лушпінкі, скажем так, сырныя, тым прасцей потым будзе яго злепіць у гэту цвёрдую галоўку сулугуні. Вось, нагреваецца вадзічка 80 градусаў, гарачавата, канешне, это все. Голымі рукамі гэта не зробіш. І вось гэты нарезаны, як бы, па лушпінках, па спіралькі гэты сыр, ён, значит, кідаецца ў амаль эту достатково такую гарячую воду, і хутка-хутка надо перемешивать это все. Таким чынам, у гарячай вадзе, чым прынцып стварэння гэтага сыра, як і мацарэлы. Мацарэлу я яшчэ не засвоіла, но это блізкія па вырабленні сыры. Чым гарачэйшая вода, тым сыр становіцца, у ім з'яўляецца вот эта цягучасць. І мы гэты сулугуні, мы яго просто хутка-хутка пачынаем, як бы так, ну, з яго лепіць вот эту сырную галовачку, і калі ўжо бачым, што ён такі ўжо стаў у нас сфармаваны, як гліна, ўжо тут можна з глінай параўнаць у чымсьці сыр, калі яго нагреваеш, вось, пластычны, ён гатовы. Просто вынімаем яго з вадзічкі ў форму, ён абсыхае, з яго сцікае лішняя вось гэта вільгаць, і яго на ноч ставім, на наступны дзень мы атрымліваем, вот як у нас ужо брыност адразу, вось такі ён крепенькі, такі же самы сулугуні. То бок такім чынам я магу парадаваць свайго мужа і за 2 дні стварыць для яго сулугуні. Вось это мусіць адзіны сыр, который ён мне так пахваліў, ён мне хваліць вельмі рэдка, а тут ён рады, што вось у яго ёсць таксама свой любімы гатунак сыра. Вось калі так. Вольга, гэта просто радасць і задавальненне назіраць за вами, з якім захапленнем вы расказваеце пра сыр. А вось у нас тут ёсць яшчэ одна талерачка. Гэта набытак таксама. Гэта яблычны сыр. Што гэта такое? Гэта яшчэ одно маленькае маё адкрыццё 24-го года, разам з тым мой гонар. Да, гэта у гэтым годзе ў маім лексіконе з'явіліся 2 новыя выразы. Малочныя і немалочныя сыры. Раней такога бы я ніколі бы не сказала малочны сыр. Раней у мяне не было такого, цяпер такое ёсць. Справа ў тым, што гэта наша, як я ўжо казала, падзабытая традыцыйная беларуская, у тым ліку калядная страва. І для мяне было вельмі важна прывесці яе дадому 24 снежня, потому что тут ляжыць у вас на столе сыр, который быў сварены па рэцэпце 1848 года. Зараз я патлумачу, чаму я называю гэты рэцэпт, называю гэты сыр. Справа ў тым, што ў 1848 годзе была напісана кніга літоўская гаспадыня Ганнай Цюндзявіцкай, маёй землячкай, которая пражывала ў барысаўскім павеце, маёнтку Кішчына-Слабада. Гэта літаральна 3 кіламетры ад роднай вёскі маёй бабулі. Насколькі я зразумела з гістарычных крыніц,
першы афіцыйна запісаны і выдадзены рэцэпт яблычнага сыра. Вот на дадзены момант з тых крыніц, што вядома, былі пазнейшыя выданні кніг 1890-х гадоў, гэта ўжо рабіла Вінцэнта Завадская, яна, можна сказаць, часткова перавыдавала кнігу «Літоўская гаспадыня», але яна ўжо называлася «Літоўская кухарка». Потым яшчэ былі рэцэпты, но вот першы зафіксаваны рэцэпт яблычны сыр, дзе называецца гэта страва, это 1848 год, і пасколькі гэта была моя землячка, гэта фактычна не проста землячка па барысаўскім павеце, гэта землячка маёй мамы, маёй бабулі, то мне, і плюс гэта была калядная страва, которая ставілася ў пост, мне вельмі важна было прывесці яе на стол, гэты яблычны сыр, расказаць гісторыю гэтай стравы, потому што ні моя мама, ні цёця, ні бабуля, яны ніколі не каштавалі. У нас уже гэтыя сыры не варыліся, это все было забыта. На жаль, я не ведаю, якія гады перасталі яго варыць на тэрыторыі Беларусі ці у нас. Это яшчэ такая тэма, которую вельмі цікава будзе даследаваць. Дасць Бог, атрымаецца гэта зрабіць, это будзе неверагодна цікава. І вось, но прывесці, вот ведаеце, як бывае такое, што як бы збіраецца нейкая калекцыя, вот ты разумееш, што вот ты ўстаўляеш вось той экспанат, который трэба. Так же само я збіраю традыцыі нашага Божага нараджэння вось па такіх крупіначках. І гэта страва заняла сваё пачэснае месца на нашым стале. Было неверагодна цікава расказаць пра тое, дзе знаходзіўся сядзібны дом тых же самых Цюндзевіцкіх. Аказваецца, гэта ён дажыў да нашага часу, але ўжо ў выглядзе дома сельсавета. І мы разглядалі гэтыя старыя фотаздымкі, я паказвала, як ён выглядаў тады, як ён стаяў перабудаваны да 2024 года. Моя мама і цёця там хадзілі ў Слабадзе ў школу, працягвалі. Мы думалі, дзе быў панскі сад, дзе былі сядзібы, то бок гэта было вельмі прыгожа, гэта было вельмі кранальна. Гэта не проста вярнуць страву і даць пакаштаваць, гэта як бы расказаць, яны могуць расказаць тое, што не бачыла я, але яны бачылі, як яны выраслі. В сваю чаргу, я, як чалавек, который вельмі цікавіцца гісторыяй, любіць яе, магу расказаць штосьці ім пра нашу мінуўшчыну. І вось, пасколькі мы маем першы фіксаваны такі рэцэптик 1848 год, то стала ж цікава, адкуль же такая дзіўная страва, так? То з аднаго боку яблычная, з другого боку сыр. І тут гісторыя яшчэ глыбейшая. Аказваецца, першыя такія як бы заметкі аб тым, што можна рабіць сыр з яблыкаў, это так бы падраздзел такі фруктовыя сыры. Ён адносіцца да 17 стагоддзя. У дзесьці у кухара Радзівілаў быў пазначаны у кулінарнай кнізе сыр з Цыдоніі. Цыдонія гэта айва, і была прыпісачка, што можна рабіць яго і з яблыкаў таксама. Справа ў тым, што і айва, і яблыкі, яны вельмі багатыя пектынам. Вось, і калі іх вельмі доўга тушыш, выварваеш, то можна атрымаць такую, нават не павідла, а такую вельмі густую масу. У яе яшчэ дабаўляецца, канешне, цукар, каб прыемней, бо хаця ёсць варыянт і салёнага сыра з базілікам, кменам, як закуска, вось ён ішоў. Але мы размаўляем пра дэсертныя сыры з вами. І вось як бы гэты такі вось такое густое месіва, я бы сказала, это і не пюрэ, і не павідла, а вот месіва, яго яно таксама ставіцца пад прэс, прыкладна дзень-два яно сохне пры пакаёвай тэмпературы, вось, і потым кладзецца ў лядоўню таксама на месяц, 2-3, залежна таго, калі гэты сыр варыўся, і вось яно як некая вяндліна такое ляжала ў халодным месцы, сохла і падавалася 24 снежня на вігілію як адна з вот этих 12 страў.
страваў. Не магу сказаць, ці гэта было і ў каталікоў, і ў праваслаўных, але дакладна гэта было ў беларусаў. Хутчэй за ўсё, зноўку, да 19 стагоддзя гэта больш шляхецкая страва, потому што цукра не было, быў мёд, і мёд гэта як бы рэч дарагая, самі разумееце. Як бы быў такі вось калядны ласунак, дзеткам не давалі каштаваць, строга все гэта захоўвалася. Ну а калі бярэм канкрэтна сыр Ганны Цюндзявіцкай, то туды дабаўляецца яшчэ цэдра апельсіна, прабачайце, і набор незвычайных спецый. Гэта імберац, гэта англійскі горошак. Я зараз раскажу, што гэта такое, і гваздзіка. Гэта все трэба перамешаць. Перемалоць, выбачаюсь, забыла гэтае слово. Я стала чытаць вось гэты рэцэпт Ганны Цюндзявіцкай, думаю, што ж такое ангельскі гэты горошак, але ў мяне сябра кухар, і ён мне падсказаў, што гэта перац горошкам. Вось, і уявіце сабе, імберац, перац горошкам і гваздзіку перемешаць і насыпаць гэта у яблычнае павідло. Мне было страшна. Першы раз гэта все рабіць, потому што это нейкая такая трошки таксама, як і сыр брунос, это зрыв мозга. Адначасова незвычайная гэта і салодка, і цэдра, і все. І я боялася доўгі час яго рабіць. Я вот пачынала варыць гэтыя сыры яблычныя самых простых рэцэптаў. Вось, але я разумела, што я іду, мне трэба пашыраць асартымент, трэба шукаць новыя смакі, і я рызыкнула, і гэта было неверагоднае адкрыццё. Потому што вось гэты набор спецый, которых я баялася, яны аказалася вельмі прыемнымі на смак і нагадваюць нашы калядныя пернікі, которые мы любім, імберцавыя пернікі. Яны же не толькі імбер змяшчаюць, там бывае, што і трошкі перца, і горошка, не горошка, гваздзікі, кардамона, вот розныя смакі. І вы ведаеце, гэта так удала, потому што цытрус, ён вельмі яркі смак, аромат, пранізлівасць, асацыяцыі з калядамі, пагадзіцеся, мандарыны, все гэта свежаць, да, вось. Потым імберац і эта вся кампанія спецый, гэта калядныя пернічкі зноўку, и плюс кислинка яблочков, вот наших вот этих вот яблоков, и оно все в одном, оно получается вось у гэтым, вось як бы кавалочку, плюс концентрат от самых яблочков вытушеных, вот самый-самый смак. Гэта все вельмі смачна, гэта все вельмі карысна. Я нават подлічила прыкладную каларыйнасць гэтага прадукта, калі камусьці цікава, і ён насамрэч каларыйнасць прыкладна як у 100 грамм хурмы, альбо бананаў, это, в районе 120 калорий на 100 грамм. Но поверьте, з'есці 100 грамм гэтага сыра будзе непросто, потому что неверагодная канцэнтрат яблычнай вось гэтага смаку, як бы ён слодач яблычкаў таксама захоўваецца. Мы просто падкрэсліваем цукрам альбо мёдам вось гэту вось яблочную слодыч трошки просто подкресливаем. Поэтому продукт во всех вельми богатый на пектин, потому что я не срезаю скурку. Я только, самые такие же моменты, которые треба вырезать на скурце, а так все захоўваецца, все вельми долго вытушваецца. Мои дети неверагодна любят гэты продукт, но атрымліваць яго немного, потому что яго шмат и не съешь. Вот до кавы пару таких лустачак отрезать, гэтага з ліхвою хапае. Вельмі смачны, вельмі карысны, вельмі беларускі прадукт, который хочется вернуть не просто на каляды, а ўвогуле ў наше агульнае ўжыванне. Вось, і яго, ў прынцыпе, можна зрабіць дома. Толькі адзіны варыянт, што трэба падабраць адпаведную пасудзіну, у которой дастаткова доўга можна вытушваць вось гэта яблычнае пюрэ. Вот. Спадарыня Вольга, дзякуй вялікі, што напоўнілі нашу студыю прыгажосцю праз ваше мысленне, праз вашу мову, прыгажосцю праз вось гэты цудоўны посуд керамічны, які вы ствараеце, і безумоўна смаката і прыгажосць сыроў, якія вы гатуеце. Шаноўныя слухачы, развітваемся з вами, бо вытрымаць немагчыма, мы пайшлі спрабаваць. Культурная раніца з Таццянай Сапегай.